з тэрыторыі Беларусі, пагражаць, правакаваць суседзяў, уцягнуць Беларусь у вайну супраць Украіны. Гэтым тыднем некія дзіўныя гульні пачалі адбывацца з прызначэннем новага ўраду. Справа ў тым, што паводле Канстытуцыі пасля прэзідэнцкіх выбараў урад складае свае паўнамоцтвы перад тым чалавекам, каго аб'явілі зноў прэзідэнтам. І таму урад паводле гэтай працэдуры аб'явіў аб адстаўцы. Лукашенко даручыў працягваць свае паўнамоцтвы да прызначэння новага ўраду, які павінен быць прызначаны пасля інаўгурацыі. Але гэтым разам пайшло нешта не па плану. Лукашенко на нарадзе заявіў, што ствараецца некая дзіўная камісія, якая будзе абмяркоўваць склад новага ўраду. І не вельмі зразумела, навошта гэта камісія і што гэта азначае. Ці то гэта пераход да калектыўнага кіраўніцтва, ці то гэта пачатак таго самага транзіту, пра які шмат спекуляцый. Я думаю, што ні тое, ні другое калектыўнае кіраўніцтва і персанальная ўлада Лукашенка рэчы несумяшчальныя. Думаю, што сэнс гэтай гульні трохі іншы. Тут ёсць некалькі чыннікаў. Па-першае, пераразмеркаваць адказнасць за тое, што будзе адбывацца ў краіне на чыноўнікаў. Лукашенко некалькі разоў казаў, што нас чакае непросты, цяжкі год, наперадзе праблемы у эканоміцы, бо такія праблемы з'яўляюцца ў расійскай эканоміцы. І вось хто будзе адказваць за некія правалы, за эканамічныя цяжкасці, праблемы. І вось калі цяпер урад будзе падбіраць некая камісія, Лукашенко можа сказаць: вось бачыце, это не я выбіраў, гэтыя чыноўнікі не таго падабралі, я стаяў збоку і толькі глядзеў. Калі б я падбіраў, то быў бы нармальны ўрад. А тут камісія некая сабралася і прапанавала свае прапановы, вось таму і такі вынік. Другі момант. Лукашенко хацеў бы паглядзець, як пачнецца барацьба нейкіх кланаў, групіровак за некія пасады ва ўрадзе. Пачнецца сварка, канкурэнцыя, і арбітрам у гэтай барацьбе ўнутры улады будзе, зразумела, сам Лукашенко. І тут рэалізуецца вядомы вялікі прынцып усіх часоў і народаў: падзяляй і уладар. І нарэшце, трэці момант, гэта магчыма, падчас гэтай барацьбы за пасады можа праявіцца некія людзі, якія неасцярожна пачнуць выдаваць свае амбіцыі на статус пераемніка. А гэты статус павінен вызначаць сам Лукашенко. І ніякія ініцыятывы знізу тут не будуць падтрымлівацца. І таму тых, хто неасцярожна сябе будзе паводзіць, стане парушальнікам канвенцыі, вось гэты фальстарт прыме за рэальны старт, вось тады гэтым людзям, якія выявяцца так, я думаю, што ім будзе не соладка. Днямі прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі заявіў, што Расія імкнецца павялічыць сваю вайсковую прысутнасць на тэрыторыі Беларусі, увесці свае войскі і вайсковую зброю і, магчыма, нават уцягнуць Беларусь у вайну супраць Украіны і з тэрыторыі Беларусі, пагражаць, правакаваць суседзяў, у тым ліку Польшу і Украіну. Не вельмі зразумела, на чым грунтуюцца такія меркаванні, але ў мяне ёсць гіпотэза, што яны грунтуюцца на двух фактах. Факт першы. У Дзяржаўнай думе Расіі пачынаецца ратыфікацыя дамовы, падпісанай паміж Лукашэнкам і Пуціным у снежні мінулага года, калі Пуцін і ягонае атачэнне наведвалі Мінск. Тады была падпісана дамова аб гарантыі бяспекі паміж Беларусю і Расіяй. Гэтая дамова нідзе не друкавалася, і вось цяпер падчас ратыфікацыі ў Дзяржаўнай думе стаў вядомы яе змест.
І там ёсць пункт, дзе Расія мае права ўводзіць на тэрыторыю Беларусі свае войскі, размяшчаць тут свае вайсковыя аб'екты, і дамова падпісваецца на 10 гадоў. І другі факт. Гэтым годам у Беларусі будзе праводзіцца вайсковыя ўчэнні сумесныя беларуска-расійскія «Захад-2025». Праходзяцца раз у некалькі гадоў. І вось гэтым разам зноў. І тут узнікаюць паралелі. У 2022 годзе тыя расійскія войскі, якія прыехалі на вучэнні ў Беларусь, пасля заканчэння гэтых вучэнняў пайшлі ў атаку на Украіну, і з тэрыторыі Беларусі, з Гомельскай вобласці адбыўся напад на Украіну, на Кіеў. І па аналогіі з тым годам і цяпер шмат хто разважае на гэтую тэму. Наўпроставыя аналогіі наўрад ці варта тут праводзіць, тым не менш мы можам сказаць, што уцягванне Беларусі ў расійскія ваенныя авантуры, у расійскія ваенныя планы, у расійскі канфлікт з Украінай і Захадам, гэта факт, і нічога добрага Беларусі, беларускім нацыянальным інтарэсам гэта не прыносіць.